Вітаю! Сёння мы паразмаўляем пра тэму, якая на першы погляд можа падацца далёкай ад штодзённых клопатаў беларускай грамадзянскай супольнасці. Закон ЕС аб штучным інтэлекце. Аднак штучны інтэлект гэта ўжо не проста тэхналогія. Гэта новая прававая рэчаіснасць. Чаму для нас, як для прадстаўнікоў некамерцыйнага сектара, важна разабрацца ў гэтым законе менавіта зараз. Давайте паглядзім на сітуацыю праз прызму прафесіяналізму і этыцы. Экстэрытарыяльнасць як факт. UAI акт працуе па падобнаму прынцыпу, што і GDPR. Калі вашы паслугі дасяжны людзям еўразвязу, альбо калі вынікі працы вашага штучнага інтэлекту выкарыстоўваюцца на тэрыторыю ЕС. Вы аўтаматычна трапляеце ў поле дзеяння гэтага закону. Гэта пытанне не фізічных межаў, а вашай прысутнасці ў глобальнай лічбавай прасторы. То бок, акт можа прымяняцца экстэрытарыяльна, калі сістэма альбо яе вынікі выкарыстоўваюцца ў еўразвязу. Новая мова зносін з донарамі. Еўрапейскія фонды і арганізацыі ўсё часцей уключаюць патрабаванне па адказным выкарыстанні ШАІ ў грантавым пагадненні. Веданне стандартаў становіцца вашым сертыфікатам надзейнасці ў вачах партнёраў. Гэта паказчык таго, што арганізацыя сур'ёзна ставіцца да лічбавай бяспекі і правоў чалавека. Абарона бенефіцыяраў. Мы працуем з людзьмі, якія часта знаходзяцца ва ўразлівым становішчы. Выкарыстанне ШАІ без разумення рызык, напрыклад, увод адчувальных дадзеных актывістаў у публічныя чат-боты, можа стварыць ненаўмысныя пагрозы для іх бяспекі. Закон дапамагае нам зразумець, дзе праходзіць мяжа паміж інавацыяй і непраўданай рызыкай. Культура празрыстасці. Акт усталёўвае права чалавека ведаць, што ён узаемадзейнічае з алгарытмам, а не з чалавекам, і права спрэчыць аўтаматычнае рашэнне. Для НК, чыя дзейнасць будуецца на даверы, укараненне гэтых прынцыпаў – гэта магчымасць павысіць празрыстасць сваёй працы. Сённяшняя лекцыя – гэта ваш практычны гайд па тым, як заставацца сучаснай і этычнай арганізацыяй. Мы не будзем пужаць штрафамі. Мы будзем вучыцца будаваць даверанай ШАІ, які паважае правы людзей і адпавядае лепшым міжнародным стандартам. Закон не кажа, увесь AI дрэнны, ці увесь AI добры. Ён дзеліць тэхналогіі на 4 ўзроўні па ступені рызыкі для людзей. Уявіце гэта як светлафор бяспекі. Гэта катэгорыя сістэм штучнага інтэлекта, якія прызнаны супярэчнымі каштоўнасцямі ЕС і фундаментальным правам чалавека. Гэтыя тэхналогіі цалкам забаронены для выводу на рынак і выкарыстання на тэрыторыі еўразвяза. Першае – сублімінальнае маніпуляванне. Тэхналогіі, якія ўплываюць на паводзіны чалавека без яго ведама, што можа несці фізічную ці псіхалагічную шкоду. Прыклад. Дадатак для актывістаў, які выкарыстоўвае прыхаваныя гукавыя ці візуальныя сігналы, каб незаўважна стымуляваць іх да пэўных палітычных дзеянняў. Эксплуатацыя ўразлівасці груп. Сістэмы, які выкарыстоўваюць узрост, фізічныя ці ментальныя асаблівасці людзей для змены іх паводзін у шкодны бок. Прыклад. ШАІ цацка для дзяцей з галасавым асістэнтам, якая падштурхоўвае дзіця да выканання небяспечных заданняў, гэтак званых чэлленджаў. Сацыяльны скорынг. Класіфікацыя людзей на аснове іх сацыяльных паводзін, асабістых характарыстык ці онлайн-актыўнасці для прыняцця рашэнняў аб дасягу да паслуг. Прыклад. НК стварае базу на дзейнасці валанцёраў на аснове аналізу іх пакупак ці каментароў у соцсетках, каб аўтаматычна адсяваць ненадзейных. Чацвёртае. Дыстанцыйная біяметрычная ідэнтыфікацыя ў рэальным часе. Выкарыстанне камер з распазнаваннем твараў у грамадскіх месцах для праваахоўных мэтаў, за рэдкімі выключэннямі для пошукаў ахвяр злачынстваў ці прадухілення тэрарызму. Распазнаванне эмоцый у адукацыі і на працоўным месцы. Але важна значыць, што акт забараняе emotion recognition у пададзеным кантэксце, але ў іншых ён можа быць класіфікаваны як high-risk. Прыклад. Платформа для онлайн-курсаў, якая праз веб-камеру аналізуе, насколькі сумна ці весела студэнту, і на аснове гэтага робіць высновы пра яго паспяховасць. Біяметрычная катэгарызацыя па адчувальных дадзеных.
Сістэмы, якія адносяць людзей да пэўных груп на аснове расы, рэлігіі, палітычных перакананняў ці сексуальнай арыентацыі. Прыклад, алгарытм, які аўтаматычна маркіруе людзей на фотаздымках з мітынгаў паводле іх меркаванай этнічнай прыналежнасці. Прагнастычная паліцыя. Ацэнка рызыкі здзяйснення чалавекам будучага злачынства на аснове профілінгу ці асабістых рыс. Масавы збор фотаздымкаў твараў. Стварэнне альбо пашырэнне баз дадзеных праз некантраляванае скачванне фотаздымкаў з інтэрнэту ці відэаназірання. Чаму гэта важна для беларускіх НК? Беларускія арганізацыі часта працуюць з людзьмі ў стане стрэсу, што робіць любыя эксперыменты з ШАІ у гэтых сферах патэнцыйна незаконнымі ў ЕС. Кейс першы. Псіхалагічная падтрымка. Сітуацыя. НК хоча ўкараніць у свой чат дапамогі пацярпелым ад гвалту функцыю дэтэктар стрэсу, які па відэа ці голасе вызначае ўзровень болю ці хлусні. Чаму забаронена? Гэта тэхналогія распазнавання эмоцый. Яна лічыцца ненадзейнай для правоў чалавека і забаронена для выкарыстання ў адчувальных кантэкстах, такіх як праца ці навучанне, а ў сферы аховы здароўя падлягае вельмі жорсткаму кантролю, як сістэма высокай рызыкі. Калі вашы карыстальнікі беларусы ў аэразвязу, такі інструмент выкарыстоўваць нельга. Кейс другі. Дапамога мігрантам. Сітуацыя. Для лепшай інтэграцыі НК выкарыстоўвае ШАІ, які аналізуе соцсеткі беларусаў-рэлакантаў і выдае ім персаналізаваныя парады, якія сублімінальна, незаўважна, падштурхоўваюць іх да выбару пэўных курсаў ці месца жыхарства. Чаму забаронена? Гэта можа быць трактавана як маніпуляцыя паводзінамі праз эксплуатацыю развітага стану. Міграцыя – гэта стрэс. Кейс трэці. Маніторинг правоў чалавека. Сітуацыя. Каб ідэнтыфікаваць сілавікоў ці правакатараў, арганізацыя стварае базу дадзеных, аўтаматычна збіраючы ўсе фота з Instagram ці Facebook. Чаму забаронена? Некантраляваны збор фотаздымкаў для стварэння біяметрычных баз дадзеных – гэта прамая забарона паводле акта. Выкарыстанне забароненых сістэм цягне за сабой самыя суровыя санкцыі да 35 мільёнаў еўра альбо 7% ад сусветнага гадавога абароту арганізацыі. Для беларускіх НКА гэта таксама азначае неадкладнае спыненне любых стасункаў з еўрапейскімі донарамі. Да гэтай катэгорыі адносяцца сістэмы, якія могуць істотна паўплываць на бяспеку, здароўе або фундаментальныя правы чалавека. Для НКА гэта азначае, што выкарыстанне такіх інструментаў цягне за сабой абавязковую ацэнку рызык, забеспячэнне якасці дадзеных і чалавечы кантроль. Асноўныя сферы і прыклады. Разберем практычныя кейсы. Кейс першы. Адукацыйная платформа з аўтаматычнай сертыфікацыяй. Сцэнарый. НК запускае курс па лічбавай бяспецы. Платформа аўтаматычна правярае фінальны тэст і, калі бал дастатковы, выдае сертыфікат. Калі не, чалавек выбаўляе дасяг да прасунутых матэрыялаў. Чаму гэта высокая рызыка? Гэта ўплывае на адукацыйную траекторыю чалавека. Што патрабуе закон? Вы павінны забяспечыць празрыстасць алгарытму, весці логі запісы таго, як прымаліся рашэнні, і прызначыць адказнага за нагляд. Як лепей? ШАІ правяряць тэхнічныя адказы, але ў выпадку спрэчнага бала сістэма аўтаматычна накіроўвае працу на рэцэнзію жывому выкладчыку. Студэнт павінен мець права аспрэчыць аўтаматычнае рашэнне. Кейс другі. Размеркаванне гуманітарнай дапамогі праз бот-анкету. Сцэнарый. Арганізацыя збірае заяўкі на дапамогу. Алгарытм аналізуе уведзеныя дадзеныя, колькасць дзяцей, даход, месца жыхарства і сам фармуе спіс першачарговых атрымальнікаў. Чаму гэта высокая рызыка? Дасяг да базавых рэсурсаў і паслуг. Што патрабуе закон? Выключэнне дыскрымінацыі ў дадзеных. Каб бот не даваў прыярытэт людзям з аднаго раёну толькі таму, што адтуль было больш заявак для навучання. Як лепей?
ШАІ апрацоўвае масіў дадзеных і групуе заяўкі па крытэрыях, рыхтуючы рапорт для каардынатара. Каардынатар сцвярджае фінальны спіс, маючы магчымасць уручную змяніць прыярытэт, калі бачыць памылку алгарытму. Кейс трэці. Скринінг валанцёраў для працы з дзецьмі. Сцэнар. НК выкарыстоўвае інструмент для аналізу анкет валанцёраў, каб выявіць патэнцыйна небяспечныя паводзіны ці неадпаведнасць каштоўнасцям. Чаму гэта высокая рызыка? Сфера працаўладкавання і ацэнкі людзей. Што патрабуе закон? Тэхнічную дакументацыю ад правайдера ШАІ, якая пацвярджае надзейнасць і адсутнасць прадузятасці. Як лепей ШАІ выконвае роль першага фільтра, пазначаючы падазроныя моманты, але рашэнне аб адмове заўсёды прымае HR-менеджер, які можа растлумачыць кандыдату прычыну. Ключавыя абавязкі для НК як развертвальнікаў. Інфармаванне. Бенефіцыяры павінны ведаць, што іх дадзеныя апрацоўваюцца з сістэмай высокай рызыкі. Чалавечы нагляд. Прызначэнне канкрэтнага супрацоўніка, які будзе сачыць за працай ШАІ і мець паўнамоцтвы яго спыніць. Кантроль дадзеных. Забеспячэнне якасці ўваходных дадзеных, каб пазбегнуць алгарытмічнай дыскрымінацыі. Тэрмін выканання. Патрабаванні для сістэм высокай рызыкі становяцца абавязковымі з 2 жніўня 2026 года. Невыкананне гэтых нормаў можа прывесці да штрафаў да 15 мільёнаў еўра альбо 3% ад абароту. Гэтая катэгорыя ахоплівае сістэмы штучнага інтэлекту, якія не лічацца непасрэдна небяспечнымі, але нясуць у сабе рызыку маніпуляцыі альбо ўвядзення ў зман. Галоўнае патрабаванне закону тут – празрыстасць. Чалавек павінен быць праінфармаваны, што ён узаемадзейнічае з машынай альбо бачыць контент, створаны алгарытмам. Абавязковая маркіроўка контенту і чат-ботаў уступае ў сілу з 2 жніўня 2026 года. Практычныя прыклады і рэкамендацыі для НК. Чат-боты і віртуальныя асістэнты. Калі вы выкарыстоўваеце бота для адказаў на пытанні бенефіцыяраў, карыстальнік павінен адразу разумець, з кім ён размаўляе. Як зрабіць? У пачатку дыялогу бот павінен прадставіцца. Прыклад. Прывітанне, я аўтаматычны памочнік Экабот. Я магу дапамагчы вам з агульнай інфармацыяй, але калі вам патрэбна кансультацыя чалавека, націсніце звязацца з каардынатарам. Генератыўны контент. Любы сінтэтычны контент, які можа выглядаць як сапраўдны, асабліва дэпфейкі, павінен быць пазначаны. Інфармацыйнай кампаніі, калі для пастоў у соцсетках вы ствараеце ілюстрацыю праз Midjourney, давайце так. Ці вадзяны знак. Тэксты, калі прэс-рэліз ці артыкул напісаны праз ChatGPT, варта дадаваць за ўвагу. Гэты матэрыял падрыхтаваны з дапамогай ШАІ і правераны рэдактарам з чалавекам. Аўдыё, калі вы выкарыстоўваеце сінтэтычны голас для гучкі відэаурокаў, гэта трэба пазначаць у тытрах ці ў уступным слове. Машынны пераклад дакументаў. НК часта працуюць з дакументамі на розных мовах. Выкарыстанне ШАІ-перакладчыкаў, напрыклад, DeepL ці Google Translate, дапушчальна, але патрабуе папярэджання, асабліва ў адчувальных сферах. Для афіцыйных папер указвайце ў машынны пераклад юрыдычную сілу мае арыгінал на такой-то мове. Крытычнай сітуацыі. Напрыклад, у медыцынскіх ці юрыдычных кансультацыях для беларусаў-рэлакантаў нельга спадзявацца толькі на ШАІ без верыфікацыі носьбітамі мовы, бо памылка перакладу можа мець сур'ёзныя наступствы. Без лічбавай пісьменнасці і інфармаванай згоды дэпфейкі і немаркіраваны контент могуць прывесці да махлярства ці дэзінфармацыі. Для НК, чыя асноўная каштоўнасць, давер бенефіцыяраў і донараў, выкананне гэтых простых правілаў празрыстасці з'яўляецца не толькі юрыдычным абавязкам, але і пытаннем этыкі. За парушэнне абавязательстваў па празрыстасці арганізацыі могуць пагражаць штрафы да 15 мільёнаў еўра альбо 3% ад гадавога абарота. Большасць ШАІ-прылад, які мы выкарыстоўваем для руціннай працы, не нясуць пагрозы правам грамадзян і таму не падлягаюць спецыяльнаму рэгуляванню. Аднак, яе захоча арганізацыя добраахвотна прымаць кодексы паводзін для такіх сістэм. Дадатковыя прыклады для НК. Інструменты дызайну. Canva Magic Studio ці Adobe Firefly для стварэння пастоў у соцсетках. Аўтаматычная транскрыпцыя. Сістэму тыпу Otter AI ці Zoom AI Compassion
для стварэння пратаколаў сустрэч, аптымізацыя працоўных працэсаў, календары, якія аўтаматычна вызначаюць лепшы час для каманднага званка, аўтапераклад для азнаямлення, выкарыстанне DeepL ці Google Translate для разумення суці артыкула, без публікацыі як афіцыйнага тэксту. Мадэлі агульнага прызначэння – гэта шаі, які не мае адной вузкай задачы, а можа пісаць код, складаць вершы і аналізаваць фінансавыя справаздачы адначасова. UAI Act падзяляе іх на два ўзроўні ў залежнасці ад магутнасці. Стандартны GPAI. Распрацоўшчыкі павінны даваць карыстальнікам інструкцыі і паважаць аўтарскае права пры навучанні. GPAI з сістэмнай рызыкай. Гэта мадэлі, навучаныя з выкарыстаннем велізарных вылічальных рэсурсаў, такія як GPT-5 ці Gemini Ultra. Яны могуць выклікаць маштабныя збоі ці быць выкарыстаны для кібератак, таму іх стрэс-тэстуюць і кантралююць асабліва строга. Дзе знаходзяцца серверы? Чаму гэта важна для вашага DPO? Размяшчэнне сервера вызначае, ці абаронены вы законам ЕС і хто мае дасяг да вашай перапісцы. Што ніколі нельга скармліваць публічным шаі. Памятайце, усё, што вы вводзіце ў бясплатны чат GPT, становіцца часткай яго памяці для навучання будучых версій. Канкрэтныя прыклады забароненых дадзеных. Спісы бенефіцыяраў. Складзі табліцу з BIP людзей, якія атрымалі дапамогу ў мінулым месяцы. Гэта грубае парушэнне GDPR і AI Act. Юрыдычная стратэгія. Прааналізуй нашу пазіцыю ў судзе супраць дзяржаўнага органа. Вы раскрываеце сваю тактыку правайдеру шаі. Фінансавыя справаздачы. Увод непублічных лічбаў ваша НКА можа прывесці да іх выпадковага раскрыцця праз запыты іншых карыстальнікаў. Гісторыя рэпрэсій. Апісанне дэталяў затрыманняў ці катаванняў, нават без імёнаў, можа ўтрымліваць дастаткова кантэнту для ідэнтыфікацыі чалавека праз крос-аналіз дадзеных. Штучны інтэлект – гэта не энцыклапедыя, а статыстычная мадэль, якая падбірае на больш імавернае наступнае слова. Рэальныя рызыкі для НК, неіснуючыя законы. Вы просіце шаі спасылацца на норму права ЕС, а ён выдумляе нумар артыкула, які гучыць пераканаўча, але не існуе. Фальшывая статыстыка. ШАІ можа напісаць у грантавай заяўцы, што паводле дадзеных ААН 80% беларусаў сутыкаецца з X. Хоць такой лічбы няма. Донар праверыць гэта і забаніць вашу арганізацыю за дэзінфармацыю. Памылкі ў перакладзе. Адтэрміноўка можа ператварыцца ў адмену, што ў юрыдычным дакуменце зменіць увесь сэнс. Залатое правіла. Любы факт, лічба ці юрыдычная спасылка, выдадзеная ШАІ, павінна быць праверена чалавекам альбо праз Google, альбо праз афіцыйны дакумент. Рэкамендацыя. Калі ваша НК працуе з людзьмі, пераход на платную карпаратыўную падпіску – гэта не раскоша, а неабходная мера бяспекі. Гэтая частка занятка прысвечана чалавекацэнтрычнаму падыходу, пасколькі закон ЕС аб ШАІ створаны найперш для абароны бяспекі, здароўя і фундаментальных правоў грамадзян. Для НКА, якія працуюць з уразлівымі групамі, разуменне гэтых правоў з'яўляецца не толькі юрыдычнай неабходнасцю, але і часткай этычнай місіі. Людзі павінны быць выразна праінфармаваны, калі яны ўзаемадзейнічаюць з сістэмай штучнага інтэлекту, напрыклад, з чат-ботам на сайце НКГ. Гэта таксама тычыцца любога кантэнту, тэкст, выяў ці відэа, які быў створаны альбо істотна маніпуляваны ШАІ. Ён павінен быць адпаведна маркіраваны, каб пазбегнуць увядзення карыстальнікаў у зман. Калі сістэма ШАІ прымае рашэнне, якое істотна ўплывае на чалавека, напрыклад, пры ацэнцы вынікаў навучання альбо вызначэнні чарговасці атрымання гуманітарнай дапамогі, чалавек мае права атрымаць зразумелую інфармацыю аб логіцы гэтага рашэння і яго магчымых наступствах. Гэта патрабаванне накіравана на барацьбу з эфектам чорнай скрыні,
калі працэсы прыняцця рашэнняў алгарытмаў застаюцца непразрыстымі. Аўтаматызаваныя рашэнні не павінны быць канчатковымі. Карыстальнік павінен мець магчымасць аспрэчыць іх перад чалавекам. Арганізацыя карыстальнік абавязана забяспечыць чалавечы нагляд, прызначыўшы адказнага супрацоўніка, які можа кантраляваць працу ШАІ, умешвацца ў яе альбо нават цалкам спыніць дзеянне сістэмы ў выпадку памылкі. Закон патрабуе, каб сістэмы ШАІ асабліва высокай рызыкі былі справядлівымі і не перадузятымі. Пасколькі алгарытмы вучацца на гістарычных дадзеных, яны могуць пераймаць і ўзмацняць існуючыя сацыяльныя стэрэатыпы. НК павінны рэгулярна аналізаваць працу сваіх інструментаў, каб пераканацца, што ШАІ не адсявае саяўнікоў паводле полу, узросту, этнічнай прыналежнасці ці інваліднасці. Практычныя рэкамендацыі для НК. Абнавіце дакументацыю, дадайце інфармацыю аб выкарыстанні ШАІ інструментаў у вашу палітыку прыватнасці і форму інфармацыйнай згоды. Укараніце працэдуру аспрэчвання. Стварыце просты механізм, напрыклад, кнопку ў чаце або e-mail адрас, праз які бенефіцыяр можа запытаць перагляд аўтаматычнага рашэння супрацоўнікамі арганізацыі. Кантроль якасці дадзеных. Для мінімізацыі рызык дыскрымінацыі выкарыстоўвайце максімальна рэпрэзентатыўныя і якасныя наборы дадзеных пры навучанні альбо наладцы сваіх сістэм. Дыялог з бенефіцыярамі. Выкарыстоўвайце FAQ на сайце, каб патлумачыць людзям, як ШАІ дапамагае ў вашай працы і якія меры бяспекі вы прымаеце для абароны іх правоў. Памятайце, што выкананне гэтых прынцыпаў дапамагае не толькі пазбегнуць штрафаў, але і захаваць давер донараў, якія ўсё часцей патрабуюць адпаведнасці праекту стандартам лічбавай этыкі ЕС. Давайте паговорым пра страшнае – штрафы. Але адразу супакою. Акт прадугледжвае прапарцыйнасць санкцый і ўлічвае інтарэсы МСП. Хоць штрафы ў ЕУ AI акт выглядаюць астранамічнымі, закон падыходзіць да іх дыферэнцыравана. Важна разумець не толькі сумы, але і тое, хто менавіта апынецца пад ударам у выпадку парушэння. Закон усталёўвае штрафы, якія могуць перавышаць нават санкцыі GDPR. Аднак ёсць істотная дэталь. Для малых і сярэдніх прадпрыемстваў, да якіх адносіцца большасць НК, сума штрафу разлічваецца па ніжэйшай мяжы, у той час, як для карпарацый па вышэйшай. Дакладнае вызначэнне вашай ролі – першы крок да камплаенсу. Правайдер, распрацоўшчык, які выпускае ШАІ-сістэму пад сваім іменем. Калі НК стварае ўласную унікальную ШАІ-мадэль, яна становіцца правайдерам і нясе поўную адказнасць за тэхнічную дакументацыю і ацэнку адпаведнасці. Дэплоер – любая асоба ці арганізацыя, якая выкарыстоўвае ШАІ-сістэму ў сваёй прафесійнай дзейнасці. Большасць беларускіх НК – гэта дэплоерс. Ваша адказнасць выкарыстоўваць ШАІ па прызначэнні, інфармаваць людзей і забяспечваць нагляд. Дыстрыб'ютар альбо імпортер. Асобы, якія ўвозяць альбо распаўсюджваюць ШАІ-сістэмы на рынку ЕС. Для арганізацый, якія працуюць у складаных палітычных і фінансавых умовах, закон нясе наступныя выклікі і перавагі. Тэхнічны парасон. Пры выкарыстанні папулярных інструментаў Google, Microsoft, OpenAI асноўны цяжар тэхнічнага камплаенсу ляжыць на карпарацыях-правайдерах. Ваша зона кантролю. Вы адказваеце за кантэкст выкарыстання. Напрыклад, выкарыстоўваць ChatGPT для напісання паста бяспечна, але выкарыстоўваць яго для аналізу на надзейнасць актывістаў забаронена, сацыяльны скорынг. Экстэрытарыяльнасць. Вы падпадаеце пад закон, калі вынікі працы вашага ШАІ выкарыстоўваюцца ў развязу. Напрыклад, справаздача для донараў у Брюсселі складзеная з парушэннем правіл GPAI. Для НК страта рэпутацыі часта больш балючай за фінансавыя санкцыі. Донарскі камплаенс. Еўрапейскія фонды ўжо пачынаюць патрабаваць пацверджання, што іх гранты не выкарыстоўваюцца для стварання неэтычнага ШАІ. Давер бенефіцыяраў. Памылковае рашэнне алгарытму пры размеркаванні дапамогі можа назаўжды сапсаваць адносіны з супольнасцю. Юрыдычныя тупікі.
Сутыкненне паміж патрабавання у UAI акт праверыць шаі на прадузятасць і GDPR мінімізаваць збор адчувальных дадзеных можа паставіць арганізацыю пазіцыю, дзе яна ненаўмысна парушае адзін з законаў. Калі патрэбна прафесійная юрыдычная падтрымка. Калі ваша сістэма трапляе ў катэгорыю высокай рызыкі. Напрыклад, аўтаматызаваная адукацыйная платформа ці сістэма ацэнкі патрэб мігрантаў. Стандартных ведаў можа быць недастаткова. Спецыялізаваныя юрыдычныя сервісы дапамагаюць. Дакладна класіфікаваць шаі, каб не плаціць за лішні камплаенс для сістэм нізкай рызыкі, але і не прапусціць высокарызыкавыя элементы. Стварыць пакет дакументацыі, распрацаваць сістэму кіравання рызыкамі і якасцю, які патрабуе закон для высокай рызыкі. Прасцей ацэнку адпаведнасці, каб пацвердзіць надзейнасць і недыскрымінацыйнасць вашых алгарытмаў. Абараніць фінтэх-праекты, асабліва важна для НК, якія выкарыстоўваюць блокчейн ці шаі для крыптапераводаў дапамогі. Парада. Для глыбокага аналізу рызык і падрыхтоўкі арганізацыі да новых стандартаў ЕС, першы дэдлайн ўжо ў лютым 2025 года, рэкамендуецца кансультавацца з экспертамі ў сферы IT-права. Вызначце свой статус. Высветліце, ці падпадаеце вы пад экстэрытарыяльнае дзеянне закону. Пытанне. Ці знаходзіцца частка каманды ў ЕС? Ці карыстаюцца вашымі паслугамі беларусы ў Вільні, Варшаве ці Берліне? Ці ёсць у вас еўрапейскія донары? Вынік, калі хоць на одно пытанне адказ «так», вы дэплоер і павінны выконваць нормы ЕС. Складзіце поўны спіс усіх шаі сервісаў, які выкарыстоўвае каманда. Што фіксаваць? Назва, правайдер, юрысдыкцыя сервераў, мэта выкарыстання. Важна. Асобна пазначце інструменты, якія працуюць з дадзенымі бенефіцыяраў. Класіфікуйце кожны інструмент паводле 4 узроўняў рызыкі. Непрымальная рызыка. Неадкладна выдаліце сістэмы сацыяльнага скорынгу ці распазнавання эмоцый на працы навучання. Высокая рызыка. Сістэмы, што ўплываюць на дасяг да паслуг, адукацыю ці працу. Абмежаваная рызыка. Чат-боты, генератары малюнкаў і тэкстаў. Мінімальная рызыка. Спам-фільтры, перакладчыкі для неадчувальных тэкстаў, канва. Калі вы выкарыстоўваеце жоўтыя сістэмы, патрабаванні становяцца больш жорсткімі. Укараніце RMS і QMS сістэме кіравання рызыкамі і якасцю. Прызначце адказнага, які можа адмяніць рашэнне шаі. Захоўвайце тэхнічныя запісы, локі, працы сістэмы для магчымых аўдытаў. Распрацуйце правілы для мадэляў агульнага прызначэння. Забарона на PII. Ніколі не ўводзьце імёны, адрэсы ці гісторыі рэальных людзей у бясплатнай версіі ChatGPT Cloud. Гэтыя абмежаванні вынікаюць пераважна з GDPR, а не з EU AI акт. Аднак AI акт дадаткова ўзмацняе патрабаванні да правайдераў GPI адносна захавання дадзеных. Маркіроўка. Увядзіце правіла пазначаць увесь контент створанай шаі. Праверка фактаў. Шаі можа галюцынаваць. Таму праверка спасылак і лічбаў чалавекам абавязковая. Прыведзіце вашы юрыдычныя тэксты ў адпаведнасць з новымі правамі людзей. Палітыка прыватнасці. Дадайце раздзел пра тое, як і навошта вы выкарыстоўваеце шаі. Форма згоды. Бенефіцыяры павінны ведаць, калі іх дадзеныя апрацоўваюцца алгарытмам. Калі выкарыстоўваецца высокая рызыка, правядзіце ацэнку ўздзеяння на абарону дадзеных. Павышэнне AI літараси, шаі пісьменнасці, патрабавання артыкула 4 закону. Тэмы. Бяспечныя промпты, этычныя стандарты, распазнаванне дысбалансу ў адказах шаі. Мэта. Кожны супрацоўнік павінен зразумець, што ён нясе адказнасць за вынік працы шаі. Зрабіце камплаенс з вашай канкурэнтнай перавагай. Справаздачнасць. Паведамляйце донарам, што вы прайшлі шаі аўдыт і выкарыстоўваеце тэхналогіі этычна. Бяспека. Пакажыце, што вы абараняеце дадзеных актывістаў ад перадачы публічнай мадэлі з США. Памятайце, для НК, як малых арганізацый, штрафы абмяжоўваюцца ніжэйшай мяжой. Але галоўная пагроза – гэта не грошы, а страта даверу еўрапейскіх партнёраў.
AI акт гэта не проста чарговая бюрократычная перашкода ці набор абмежаванняў. Гэта першая ў свеце маштабная спроба стварыць стандарт даверанага штучнага інтэлекта, які ставіць у цэнтр бяспеку і годнасць чалавека. Для беларускіх НКА, якія працуюць ва ўмовах падвышаных рызык, гэты закон становіцца важным інструментам для самарэгуляцыі і абароны. 3 галоўныя прынцыпы вашай працы. Празрыстасць. Людзі маюць фундаментальнае права ведаць, калі яны ўзаемадзейнічаюць з алгарытмам. Гэта аснова даверу ў лічбавую эпоху. Справядлівасць і недыскрымінацыя. Штучны інтэлект вучыцца на мінулым, але ён не павінен пераносіць старыя прадузятасці ў нашу будучыню. Рэгулярны аналіз вынікаў працы ШАІ – ваш абавязак. Чалавечы кантроль. Ніводная машына не павінна прымаць фінальнае рашэнне, якое істотна ўплывае на лёс чалавека. Заўсёды павінен быць адказны супрацоўнік, які можа ўмяшацца і пераглядзець рашэнне алгарытму. Падводзячы рысу пад нашым заняткам, важна зафіксаваць наступнае. Экстэрытарыяльнасць – гэта рэчаіснасць. Нават калі вы працуеце з Беларусі, выкарыстанне еўрапейскіх донарскіх сродкаў альбо праца з бенефіцыярамі ў ЕС аўтаматычна ўключае вас у правовое поле ЕУ AI акт. Рызыка – гэта кантэкст. Адзін і той жа інструмент можа быць бяспечным у офісе, але стаць высокарызыкавым альбо нават забароненым пры працы з уразлівымі групамі. Напрыклад, сістэма распазнавання эмоцый. Бяспека дадзеных – пытанне жыцця. Публічнейшыя мадэлі GPAI памятаюць усё, што вы ім скажаце. Уводзіць туды персанальныя дадзены актывістаў ці пацярпелых значыць падвяргаць іх непасрэднай небяспецы. Ваша праца звязана з найвышэйшай каштоўнасцю, чалавечым жыццём і правамі. Будьце асабліва асцярожныя з любымі лічбавымі інструментамі. Абарона дадзеных журналістаў, праваабаронцаў і ўсіх, хто сутыкнуўся з рэпрэсіямі, гэта не толькі юрыдычны камплаенс, гэта пытанне фізічнай бяспекі нашай супольнасці. Укараненне стандартаў адказнага ШАІ не патрабуе гіганцкіх рэсурсаў. Калі пачаць сістэматычна, санітарызацыі, проста ўнутранай палітыкі і навучання каманды. Будзьце ў курсе ўсіх змен. Каб заўсёды мець пад рукой актуальныя вытрымкі закону, чэк-лісты па класіфікацыі рызык і апошнія навіны аб прымяненні ЕУ AI акт. Карыстайцеся нашым спецыялізаваным ботам. Дзякуй за вашу ўвагу і за тое, што робіце лічбавую прастору беларускага грамадзянскага сектара больш бяспечнай і прафесійнай. Да новых сустрэч!